Каго весяліць Лукашенко, куды падзеўся яго сын Мікалай і што чакае беларускіх школьнікаў, а таксама хто падкінуў ідэю для страшнага палявання беларускіх сілавікоў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Прыгоды Лукашэнкі і яго любімы самалёт. Гэтымі днямі ён куражыцца ў расійскім Іркуцку. Там яго звазілі на Байкал, пакармілі хлебам з соллю і звадзілі на авіязавод. Цікава, што яго малодшы сын Мікалай, які прыняў удзел у паездцы ў Манголію, у Расію разам з бацькам чамусьці не паляцеў. Прынамсі на фота і відэа яго нідзе не бачна. Так што Лукашенка насалоджваўся краявідамі ў кампаніі чыноўнікаў і шпіца Умкі. Пасля была афіцыйная частка. Сустракаць Лукашенку іркуцкія чыноўнікі выставілі, цытата, 3 пакаленні мясцовых жыхароў. І каб вы разумелі, пра каго гаворка, першы гэта ветэран другой сусветнай, другі былы чыноўнік і член пуцінскай адзінай Расіі, а трэцяя маці забітага ва ўкраіне расійскага акупанта. Пасля Лукашенко пайшоў і да іншых, дзе зладзіў чарговую камедыю. Вот Ирван вчера попросил вот эту природу, я созвонился. С Путиным созвонился, заказал в Кремле. Владимир Владимирович нам вот вчера. Нет, это моя погода. Это он любит теплую погоду. Южный человек, а мне надо. Там у нас вечный спор с президентом России. Он любит такую нормальную погоду, теплую, а я вообще не могу. Увогуле ж мэта прыезду Лукашэнкі ў Іркуцк тая ж, што і ў Манголію. Прасоўваць беларускія тавары і паслугі і дамаўляцца пра супрацу. Праўда, не абышлося без трагікамічнага моманту. На авіязаводзе Лукашэнку урачыста падарылі мадэль знішчальніка Су-30. Пасля гэтага ён радасна заявіў, цытата, «Гэта мой самы любімы самалёт». А гендырэктар заводу тут жа дадаў, самае галоўнае, што і высокаманеўраны. Але падобна, што ні адзін з іх не сочыць за навінамі, бо літаральна за дзень да таго, любімы самалёт Лукашэнкі разбіўся ў Індыі. Там Су-30 рухнуў падчас выпрабавальнага палёту. Пілоты, праўда, змаглі катапультавацца і выжылі. Новае дзікае паляванне беларускіх сілавікоў. За апошні тыдзень стала вядома пра затрыманне адразу некалькіх чалавек, і прычыны розныя. Каго ўзялі за ўдзел у пратэстах, каго за супрацу з белсатам, але аб'ядноўвае затрыманых адно – гэта прафесія. Усе яны альбо вялі мерапрыемствы, ці мелі свае крэатыўныя агенцтвы ды фірмы па іх арганізацыі, альбо працавалі дыджэямі. І падобна, што сілавікі дзейнічаюць па наводцы вядомай даносчыцы Вольгі Бондаравай, бо яна звярнула ўвагу на рэестр арганізацыі культурна-забаўляльных мерапрыемстваў, які апублікаваны на сайце Міністэрства культуры, і пачала абурацца. Маўляў, а чаму там людзі, якія недастаткова любяць уладу, удзельнічалі ў пратэстах ці публікавалі не тыя, на думку Бондаравай, фоткі? Страшны план даносчыцы спрацаваў, і цяпер губазік пайшоў па спісе з таго рэестра. Апошнім затрыманым стаў сузаснавальнік агенцтва «Ружовая зебра» Олег Астраленко. Бондараву абурала супраца агенцтва шоуменамі Дзянісам Дудзінскім і Яўгенам Булкам, якія вядомыя крытыкай Лукашэнкі. І вось вынік. Астраленку схапілі, прымусілі на відэа прызнацца ва ўдзеле ў пратэстах, і цяпер падобна мужчыну чакае крымінальная справа. Развялася вядомая пара палітвязняў Ігар і Дар'я Лосік. Адметна, што абое яны знаходзяцца за кратамі. Дар'я асуджаная на 2 гады калоніі і цяпер знаходзіцца ў гомельскай жаночай калоніі, а Ігар адбывае 15-гадовы тэрмін у калоніі Новаполацка. Блогер Александр Кабанаў паведаміў, што яшчэ некалькі месяцаў таму Дар'я проста ў калоніі падала на развод з мужам. Ігар Лосік і яго бацькі пра гэта не ведалі. Ігару прынеслі рашэнне суда аб разводзе ўжо пастфактум. Прычыны такога рашэнне Дар'і пакуль невядомае. Магчыма, гэта яе самастойнае і ўзважанае рашэнне, але гэта можа быць і патрабаваннем лукашэнкаўцаў. І Дар'я пайшла на такі крок, каб пасля выйсці на волю, а не атрымаць дадатковы тэрмін за выдуманую правіну. Паўтарымся. Праўда пакуль невядомая, але ж лукашэнкаўскія прапагандысты ўжо радасна ўчапіліся ў гэтую навіну. Той жа Азаронак нарадзіў чарговы поток брыдкіх абразаў на адрас Ігара і Дар'і. Самы дзёрзкі пенсіянер Беларусі, 74-гадовага Анатолія Кірэйчыка з Гомеля, абвінавацілі ў абразе аж 135 сілавікоў і чыноўнікаў. Мужчына актыўна пісаў каментары амаль пра кожнага дзяржслужбоўцу, якога знаходзіў у інтэрнэце. Агулам ён пакінуў аж 1500 допісаў пра работнікаў КДБ, пракуратуры, міліцыі, следчага камітэта, Мінабароны і ўсіх астатніх. Скончылася, праўда, зусім не весела. Да Кірэйчыка прыйшлі сілавікі і падчас ператрусу ў яго дома знайшлі
знайшлі боепрыпасы. Пенсіянер патлумачыў, што калекцыянаваў іх, але ў выніку на яго завялі крымінальную справу і за абразы чыноўнікаў, і за захоўванне зброі. Цяпер прайшоў суд, і пенсіянеру далі 3,5 гады калоніі і штраф у 4000 рублёў. Чыноўнікі кінуліся выконваць новы загад Лукашэнкі. Нядаўна ён абураўся школьнымі выпускнымі. Маўляў, надта раскошна атрымліваецца і даў каманду сваім падначаленым з гэтым разабрацца. Вось і разабраліся. Цяпер былая міліцэйская прэс-сакратарка, а сёння галоўная па ідэалогіі ў Мінску Вольга Чамаданова справаздачыцца, як беларускія школьнікі будуць святкаваць выпускныя. Паводле чыноўніцы, у рэстараны адзначаць выпуск школьнікам ісці не мае сэнсу, бо там няма нічога цікавага. Яна сама увогуле не разумее, якія могуць быць успаміны адтуль, таму выпускныя мусяць праходзіць выключна ў школах. Туды, як сцвярджае Чамаданова, дазваляецца запрашаць абсалютна любых артыстаў і вядучых. Вось толькі ёсць нюанс. Праграма павінна адпавядаць густу дырэктара навучальнай установы і быць узгодненая з ідэолагамі. Так што запрашаць, канешне, вы можаце любых, але ў школу пусцяць у выніку толькі таго, каго трэба. Такі вось парадокс. І ўвогуле дзяржава не дазволіць выпускнікам нават выбіраць месца сустрэчы світанку. Вырашаць гэтае пытанне будзе таксама школа. Дзікая гісторыя з Лёзненскага района. Там дырэктара вясковай школы судзяць за выраб відэа для дарослых. У залежнасці ад абставін мужчыну пагражае да 2 ці да 4 гадоў за кратамі, але гэта яшчэ не ўсё. Паводле ўнутранага дакумента сілавікоў, які здабыў Белпол, дырэктар замяшаны яшчэ ў адной дзікай справе. Ён нешта ведае пра разбэшчванне невядомым дарослым мужчынам 2 шасцікласнікаў сваёй школы. Так што, магчыма, неўзабаве мужчына стане фігурантам яшчэ адной крымінальнай справы. Са школы дырэктара, дарэчы, ужо звольнілі на наступны дзень пасля завядзення на яго крымінальнай справы. Сумная гісторыя з Варшавы. Там п'яная пара прыйшла ў бальніцу з нованароджаным сынам. Малому было каля 10 тыдняў. Вядома, што жанчына беларуска, а яе муж украінец. Але дактары агледзелі малога і жахнуліся. Дзіця было ў крайняй ступені знясілення і важыла ўсяго 1,5 кілаграма. Пачуўшы ад медыкаў, што дзіця не даядае, жанчына забрала сына і сышла з бальніцы. Медыкі паведамілі аба ўсім паліцыі і пару знайшлі. Іх сына ўжо забралі і да канца разбіральніцтва аддалі ў прыёмную сям'ю. Мужу і жонцы выставілі абвінавачванне ў стварэнні небяспецы для асобы, якая знаходзіцца пад апекай. Пакаранне за такое да 5 гадоў зняволення. Трагедыі адбыліся ў Мінску і ў Жлобіне. У сталіцы мужчына ці то паслізнуўся, ці то згубіў раўнавагу і ўпаў у раку Свіслач. Выпадковыя мінакі спрабавалі яго выратаваць, але не змаглі. Ратавальнікі выцягнулі мужчыну, які быў усяго ў 5 метрах ад берага, але было ўжо позна. Рэанімацыйныя дзеянні таксама не далі плёну. Медыкі, якія прыбілі на месца, канстатавалі смерць мужчыны. А ў Жлобіне ўвечары 4 чэрвеня патанулі 14 і 15гадовыя падлеткі. Кампанія хлопцаў адпачывала на беразе возера Кірылаўская. Купанне ў гэтым вадаёме забароненае, але 2 падлеткаў вырашылі паплаваць. На жаль, яны не разлічылі свае сілы і патанулі. Ратавальнікі дасталі з вады ўжо нежывыя целы. А жыхары Гродна просяць мясцовыя ўлады паставіць помнік народнаму пісьменніку Беларусі Васілю Быкаву. Беларускі класік пражыў у Гродні агулам амаль 20 гадоў. Тут ён напісаў шмат культавых твораў: альпійскую баладу, Сотнікава, мёртвым не баліць і жураўліны крык. Цяпер гарадзенцы звярнуліся ў гарвыканкам з прапановай ушанаваць памяць славутага пісьменніка, але ж чыноўнікі выкруціліся. Маўляў, гэта не наша кампетэнцыя і пытайцеся ў кіраўніцтва вобласці. Такі адказ быў не дзіўны. З аднаго боку, Быкаў сёння як бы і не забаронены і з'яўляецца безумоўным класікам беларускай літаратуры. Але з іншага, ён і адкрыта крытыкаваў Лукашэнку і быў адным з заснавальнікаў БНФ. Таму хутчэй за ўсё і абласныя чыноўнікі таксама будуць неяк круціць хвастом і адназначнага не скажуць, але і дазволу на помнік таксама не дадуць. Да таго ж, яны могуць спасылацца на тое, што ў Гродні ўжо ёсць вуліца Васіля Быкава. Яна, праўда, знаходзіцца ў чорта на рагах, на самым ускрайку горада, за птушкафабрыкай. А ў Віцебску паставілі помнік нобелеўскаму лаўрэату па літаратуры. Але, як вы, напэўна, ўжо здагадаліся, ёсць нюанс. Гэта помнік не беларускай лаўрэацыі Святлане Алексеевіч, а нечакана расійскаму пісьменніку Івану Буніну. Камічнасці дадае і тое, што Бунін быў у Віцебску ўсяго аднойчы і толькі праездам. Агулам ён правёў у горадзе каля 3 гадзін аж у пазамінулым стагоддзі, у 1898 годзе. Чаму пісьменніка цяпер вырашылі ўганараваць помнікам, загадка, але ж на
нагадаем, што цяпер у Беларусі свой асаблівы культ Савецкага Саюза, калі непаўнавартаснае яго вяртанне. А Бунін, які эміграваў пасля кастрычніцкай рэвалюцыі, шчыра ненавідзеў бальшавікоў, Леніна і ніколі не прымаў СССР. Так што як бы аўтарам помніка і чыноўнікам не прыляцела за выбар такога нечаканага героя. Незвычайны рабаўнік аб'явіўся ў вёсцы Рудня Лагойскага района. Проста на падворак з леса прыйшоў мядзведзь, які зацікавіўся пчалінай пасекай. Асабліва дастаўляюць каментары мужа і жонкі, якія здымаюць госця на відэа. Замолчи. Это очень большой медведь. У выніку гэтай гісторыі мядзведзь скраў са зламанага вулля рамку з мядовымі сотамі і збег назад у лясны гушчар. Кранальная гісторыя з гродзенскага запарка. Там выратавалі 5 асірацелых маленькіх вожыкаў. Іх маці загінула, калі яны былі яшчэ сляпымі і важылі ўсяго толькі па 80 грамаў. Новыя маці для вожыкаў сталі людзі. Малых трэба было карміць кожныя 3 гадзіны, нават па начах. І для гэтага работнікі запарка па чарзе забіралі вожыкаў дадому. Гэта спрацавала. За тыдзень калючыя гадаванцы ад'еліся і набралі вагу. Пару дзён таму у іх адкрыліся вочы, сталі рэзацца зубы і цяпер вожыкаў пераселяць у больш прасторнае жыллё. І яшчэ адна гісторыя з Гродна, на гэты раз смешная. Мясцовы жыхар пачуў незразумелы стук па батарэі, і ў выніку мужчына вырашыў, што яго суседзі утрымліваюць закладніка, і той такім чынам спрабуе паклікаць па дапамогу. Пільны гродзенец тут жа пазваніў у міліцыю, але ж сілавікі ніякіх закладнікаў у яго суседзяў не знайшлі. Міліцыя кажа, што грукат быў проста нейкай тэхнічнай няспраўнасцю сістэмы ацяплення. Беларускія пенсіянеры працягваюць здзіўляць і сваім багаццем, і сваёй даверлівасцю. 77-гадовай жанчыне з Мінскага района пазванілі махляры, спрабуючы ажыццявіць сваю ўжо звыклую схему. Яны прадставіліся сілавікамі, расказалі казку, што нехта спрабуе ўзламаць яе рахунак, а яны зараз ёй дапамогуць, ну і гэтак далей. Няшчасную пенсіянерку нават трохі папалохалі, патрабавалі прыехаць на допыт у Мінск, абяцалі выклікаць яе позвай і нават пагражалі крымінальнай адказнасцю за здраду радзіме. У выніку жанчына аддала ўсе патрэбныя звесткі гэтым так званым сілавікам і засталася без грошай, а іх было нямала, аж 135 000 беларускіх рублёў. Толькі паклаўшы слухаўку, жанчына зразумела, што яе надурылі, але было ўжо позна. А жыхар Брэста надурыў беларусаў амаль на $1 000 000. На сваіх жонку і маму ён адкрыў лізінгавую фірму, якой кіраваў сам. Калі ж з бізнесам пачаліся праблемы, мужчына пачаў набіраць грошы ў доўг, у каго толькі мог. Абяцаў вярнуць, пісаў распіскі і дамовы, але пасля знікаў, а грошы траціў на свае патрэбы. Такім чынам берасцеец падмануў больш за 30 чалавек, набраўшы грошы амаль на 2,5 мільёны беларускіх рублёў. Скончылася, праўда, чакана сумна. Мужчыну затрымалі, і цяпер ён знаходзіцца ў за ў чаканні суда. За махлярства яму пагражае аж да 10 гадоў калоніі. Унікальная знаходка. Беларусу ў звычайнай краме далі рэшту рэдкай манетай наміналам у 2 рублі. Яе асаблівасць — выява брэсцкай крэпасці на адным з бакоў. Гэта памятная манета серыі «Архітэктурная спадчына Беларусі», якую увялі ў абарот у 2020 годзе. На сайце Нацыянальнага банка Беларусі сказана, што камплект уключае ў сябе 6 манет. Сярод іх, акрамя брэсцкай крэпасці, можа сустрэцца Чачэрская ратуша, касцёл Бернардына ў Буцлаве, Гродзенская Барысаглебская царква, касцёл Яна Хрысціцеля, што ў Камаях, Косаўскі палац і Магілёўскі гарадскі тэатр. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.